Прывітанне ўсім гледачам. Мяне завуць Месаченко Вікторыя. Я вучэніца 8 А класа сярэдняй школы нумар 3 горада Крупкі. Я вам зараз прачытаю верш Аркадія Куляшова «Бывай». Бывай, абуджаная сэрцам дарагая. Чаму так горка, не магу я зразумець. Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае. На ўсходзе дня майго, якому ружавець. Ці помніш першае нясмелае прызнанне? Над намі жаўранкам звінеў і плакаў мой. Назаўтра золкае туманнае світанне, суровы позірк твой і мой нямы адчай. Пайшла, пакінуўшы мне золкі і туманы, палынны жаль смугой ахутаных дарог. Каб я хвілінны боль і горыч гэтай раны гадамі ў сэрцы заглушыць сваім не мог. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Бывай, смуглявая, каханая, бывай. Стаю на ростанях былых, а з-пад нябеса самотным жаўранкам звініць і плача мой. Самотным жаўранкам звініць і плача мой.